Еўразум. Вынікі дня без цэнзуры. Вітаю, гэта праграма Еўразум. І самыя важныя падзеі і сэнсы панядзелка 13 красавіка. Як новы ўрад Венгрыі будзе будаваць адносіны з Ціханаўскай і Лукашэнкам? На гэтым напрамку адбудзецца рэвізія. Лукашенко кажа, што медыкі не арганізаваныя. Будзе арганізоўваць. Ребят, давайте вы найдете не на 7 тысяч евро, а, к примеру, на 3, и пусть это будет, просто врач, не главврач, да, не заведующий РНПЦ и депутат при этом, да? Як беларускія прадпрыемствы зарабляюць на вязнях? А простые люди системе особенно не нужны, поэтому те, кто попадает в колонии, их можно использовать как угодно, никуда ты не пожалуешься. Пра гэта ды іншае больш падрабязна цягам бліжэйшай гадзіны. Еўрарадыё. Мэч з першага гуку. Віктор Орбан прайграў выбары ў Венгрыі. Эпоха яго 16гадовага кіравання краінай скончаная. Палітык прызнаў паражэнне і павіншаваў свайго суперніка, лідара партіі ЦІСа Петера Мадзіяра, заявіўшы, што вынікі выбараў ясныя, хоць і для яго балючыя. Тым не менш, прыход да ўлады ў Венгрыі маладога праеўрапейскага палітыка не азначае, што ў заходняй Еўропе заканчваецца эра любові да кіраўнікоў орбанаўскага кшталту, прыхільнікаў Трампа, Пуціна і праціўнікаў ЕС і НАТО. Больш падобна да таго, што венграм проста моцна надакучыў Орбан і яго палітыка, як гэта было з беларусамі ў 2020 годзе. Людзям проста захацелася, каб краіна вылезла з карупцыі і пайшла іншым шляхам. Дарэчы, барацьба з карупцыяй, а Венгрыя з'яўляецца самай карумпаванай краінай ЕС, адзін з лозунгаў, які прасоўваў Петер Мадзіяр і ЦІСа. Беларусы таксама добра ведаюць гэты лозунг і ведаюць, што з гэтага атрымалася. Да таго ж Мадзіяр выхадзец з орбанаўскай партыі Фідэс, і яго погляды хоць і праеўрапейскія, але дастаткова кансерватыўныя. І ўсё ж, як новае кіраўніцтва Венгрыі будзе будаваць стасункі з Лукашэнкам і Ціханаўскай, запыталіся ў гісторыка і палітычнага аглядальніка Александра Фрыдмана. Адказваючы на ваше пытанне, я б вылучыў бы два фактары. Першы фактар тое, што Мадзіяр ужо абвесціў, што ён ім будзе імкнуцца шчыльна супрацоўнічаць з краінамі ўсходняй і сярэдняй цэнтральнай Еўропы. І гэта вельмі цікава, што першы візіт у яго адбудзецца ў Польшчу. Таму я думаю, што ў пэўнай ступені на яго стаўленне да Беларусі можа паўплываць стаўленне Польшчы. Там будуць відавочна будавацца асаблівыя стасункі паміж Варшавай і Будапештам. Гэта першы момант. Так што я думаю, стасункі паміж Польшчай і Беларусю, паміж Польшчай і Ціханаўскай, паміж Польшчай і Лукашэнкам, напэўна, таксама паўплываюць на адносіны Будапешта новага ўрада да Беларусі. Гэта першы момант. А другі момант, я мяркую, што Мадзіяр наўпрост адмовіцца ад гэтага асаблівага знешнепалітычнага курса, які праводзіў Орбан. Ягоная палітыка ў дачыненні і да Беларусі, і ў дачыненні да Расіі будзе ў прынцыпе еўрапейская, можа з улікам пэўных асаблівасцей, асабліва ў выпадку з Расіі, ўсё ж такі яны там залежныя энергетычна. А што тычыцца Беларусі, то ўсяго таго асаблівага, што там было, візіты Сіярта, кантакты, пэўнае лабіраванне беларускіх дзяржаўных інтарэсаў, я думаю, што ўсяго гэтага не будзе. Вось гэта скончылася. Так што нейкай асаблівай ролі, я думаю, в беларускім кантэксце больш Венгрыя проста адыгрываць не будзе. Яна была гэтая асаблівая роля, звязаная з пазіцыяй Орбана, з ягонымі кантактамі, з ягонымі асабістымі стасункамі з Лукашэнкам, но выглядае, што гэта гісторыя скончылася, у Мадзіяра зусім іншыя прыярытэты. Ён будзе выбудоўваць стасункі з еўрапейскімі краінамі, вяртаць, так бы мовіць, Венгрыю ў Еўропу. Безумоўна, ён будзе імкнуцца захаваць як мага найлепшыя стасункі са Злучанымі Штатамі. Не думаю, што ён будзе неяк грунтоўна парываць альбо пагаршаць стасункі з Кітаем,
Аж вось што тычыцца вось найбольш адыёзных момантаў, звязаных з Орбанам, то бок і Расія, і Беларусь, я думаю, што на гэтым напрамку адбудзецца рэвізія. І беларускі напрамак гэта самы лёгкі, бо ўсё ж такі тыя інтарэсы і магчымасці, якія былі звязаныя з Беларусю, ну яны сапраўды абмежаваныя. Гэта, так бы мовіць, толькі маленькая дадатковая кампанента, і тут Венгрыя асабліва нічога не страціць. Ну, Лукашенко яшчэ спадзяецца, што ўсё ж такі нешта можна будзе паправіць, таму ён і павіншаваў Мадзяра. А можа, і ўвогуле павіншаваў не толькі таму, што спадзяецца, таму што гэта раней ужо да яго зрабіла Ціхановская. Выглядае так, што і Ціхановская, і Лукашенко, яны спадзяюцца нешта атрымаць на гэтым венгерскім напрамку. Ну, я да гэтага стаўлюся скептычна. Выглядае, што да ўлады там прыходзіць урад, які будзе канцэнтравацца пераважна на ўнутранай палітыкі. Тыя знешнепалітычныя амбіцыі, якія былі ў Орбана, якія проста несуразмерныя з памерам дзяржавы, яе эканамічнай ролі ў еўразвязе, вось, усё ж такі Венгрыя гэта досыць маленькая дзяржава. Я думаю, што ў Мадзяра гэтага проста няма. Ён будзе займацца перш за ўсё не знешнепалітычнымі, а ўнутрыпалітычнымі пытаннямі, і не склалася такое ўражанне, што Беларусь яго ў нейкай сур'ёзнай ступені можа зацікавіць. А вось як бачыць перспектывы супрацы з новымі венгерскімі ўладамі дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка. Ну, думаю, што для беларусаў гэта пазітыўнае развіццё, што стаўленне да Беларусі і беларусаў палепшыцца, памяняецца. Ёсць кантакты з партыяй Ціса, якая перамагла на выбарах. Ёсць кантакты з, ну, там ліку, можа быць, шырокай камандай Мадзяра. Венгрыя — это адзіная краіна, дзе не было афіцыйнага візіту Ціхановскай у еўрапейскім звязе. Усе астатнія краіны на афіцыйным узроўні прымалі, акрамя Угоршчыны за Орбанам. Зараз, я думаю, гэта памяняецца. Безумоўна, не адразу, некалькі месяцаў павінна прайсці. Я думаю, што ў першую чаргу яму трэба правесці рэформы, канстытуцыйную рэформу, сустрэцца з еўрапейскімі лідарамі, вырашыць унутраныя пытанні. А потым у другой палове года, я думаю, што мы паспрабуем арганізаваць візіт у Будапешт, каб вырашыць пытанні беларусаў. Нам важна, каб Угоршчына працягвала выдаваць візы для беларусаў, стаўленне да беларусаў, каб трымалася добрым. Ну і Угоршчына будзе падтрымліваць хутчэй за ўсё еўрапейскі курс, еўрапейскую пазіцыю па Беларусі. Гэта з аднаго боку падтрымка для грамадзянскай супольнасці і медыяў, з іншага боку ціск на Лукашэнку, таму ў цэлым для нас это пазітыўнае развіццё. Увогуле, на твой погляд, што губляе Лукашенко, згубіў лукашэнкаўскі рэжым, ну і, можа быць, найперш пуцінскі рэжым з тым, што ўлада ў Венгрыі змянілася. Дакладней, што Орбана і яго міністр замежных спраў Сіярта не будзе. Расія згубіла свайго галоўнага саюзніка ў еўрапейскім звязе, які блякаваў еўрапейскія рашэнні, падтрымку для Украіны, санкцыйныя пакеты. Ну і ў цэлым адстойваў такую цынічную рэалпалітык лінію. Зараз гэта памяняецца, і Угоршчына будзе, хутчэй за ўсё, нават перадавой у пляне прасоўвання такой еўрапейскай мейнстрымавай пазіцыі. Гэта, безумоўна, параза і для Пуціна, і для Лукашэнкі, хаця ён не ўпісваўся. З мінулым урадам Сіярту і Орбан яны камунікавалі з рэжымам, яны прыязджалі ў Менск, яны даслалі пасла ў Менск. Мы спрабавалі праз Орбана пачаць працэс вызвалення палітвязняў, але гэта нікуды не пайшло. Святлана Ціхановская з Орбанам сустракалася, ён тады быў зацікаўлены ў тым, каб паняць пытанне палітвязняў. Але, бачыце, ці не падняў, ці гэта не зрушылася з месца, ці Лукашэнку было не так цікава. У любым разе Лукашенко губляе саюзнікаў сваіх, і тренд гэта добры. Паглядзім, як пройдуць выбары яшчэ ў Францыі, у іншых краінах, дзе ёсць вялікі рост, тренд на рост такіх папулісцкіх партыяў. Але вось тое, што в Угоршчыне адбылося, это можа пераламіць сапраўды у пазітыўны бок агульнае развіццё. Гэта былі Франак Вячорка і Александр Фрыдман, якія паразважалі, якімі могуць быць стасункі Лукашэнкі і беларускіх дымсілаў з новымі ўладамі Венгрыі. Еўрарадыё. Слухай дома пад коўдрай. Далей у праграме Еўразум.
Лукашенко кажа, што медыкі не арганізаваныя, будзе арганізоўваць. Ребят, ну давайте вы найдете не на 7 тысяч евро, а, к примеру, на 3, и пусть это будет, ну, просто врач, не главврач, да, не заведующий РНПЦ и депутат при этом, да? Як беларускія прадпрыемствы зарабляюць на вязнях? А простые люди системе особенно не нужны, поэтому те, кто попадает в колонии, их могут использовать как угодно, никуда ты не пожалуешься. Сустрэнемся пасля навінаў спорту. Еўразум. На Еўрарадыё навіны спорту. Прайшлі матчы трэцяга туру чэмпіянату Беларусі па футболу ў вышэйшай лізе. Галоўнай нечаканасцю стала першая перамога брэсцкага «Дынама» 1-0 над Ісладчу. Гомель абыграў «Нафтан» 2-0. Дняпро ў магілёўскім дэрбі быў мацнейшым за Белшыну 2-1, а Нёман перамог Мінск 1-0. Самы буйны лік зафіксаваны ў Баранавічах. МЛ Віцебск разграміў суперніка 4-0. Голам адзначыўся Валерый Грамыка. Віцебск мінімальна абыграў Батэ 1-0. Славія і Арсенал згулялі ўнічыю 1-1. У заключным матчы тура мінскае «Дынама» перамагло «Тарпеда Белас» 1-0 і захавала першае месца ў табліцы. Мінская «Дынама» саступіла Акбарса ў авертайме 4-5. Зубры прайгравалі па ходзе матча 1-3, але змаглі адыграцца. Гульня перайшла ў авертайм, дзе мінчане прапусцілі вырашальную шайбу. Лік у серыі 0-2. Трэці матч адбудзецца ў Казані. Для капітана «Дынама» Андрэя Стася гэтая сустрэча стала тысячнай у КХЛ. 2 асісты, першая шайба і званне другой зоркі матчу. Выдатны другі паядынак для Протаса малодшага. Вашынгтон абыграў Пітсбург з лікам 6-3. Беларускія браты Протасы набралі выніковыя балы 1+1 і 1+2. Спачатку Ілля асіставаў Алексею пры першым узяцці брамы. Затым абодва беларусы дапамаглі вызначыцца Тому Уілсану. А ў сярэдзіне трэцяга перыяду Протас малодшы закінуў сваю першую шайбу у большасці. Упершыню ў гісторыі Бундеслігі жанчына ўзначаліла мужчынскую каманду. Марыя Луіза Эта прызначана выконваючай абавязкі галоўнага трэнера берлінскага «Уніяна». Яна змяніла Штефана Баумгарта і стала першай жанчынай-трэнерам у гісторыі топ-5 еўрапейскіх ліг. Раней Эта працавала з камандай У-23, а таксама была асістэнткай у асноўным складзе. Пасля 29 тураў Бундеслігі «Уніян» займае 11 месца ў турнірнай табліцы і апярэджвае зону пераходных матчаў на 7 ачкоў. ФІФА разглядае магчымасць правядзення дадатковага плэй-оф адбору на чэмпіянат свету 2026 у выпадку зняцця Ірана. Паводле інфармацыі крыніц, у такім міні-турніры могуць узяць удзел 2 еўрапейскія і 2 азіяцкія зборныя, якія не здолелі прайсці кваліфікацыю. Сярод патэнцыйных удзельнікаў называюць Італію, дзякуючы высокаму рэйтынгу, а таксама зборную ААЭ. Гэта былі навіны спорту, заставайцеся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Хваля без цэнзуры. Надоечы Александр Лукашенко раскрытыкаваў беларускіх медыкаў, заявіўшы, што яны мала працуюць і пры гэтым шмат ныюць. Да таго ж кіраўнік краіны сцвярджае, што ў Беларусі няма дэфіцыту работнікаў. Маўляў, людзі ёсць, проста трэба правільна арганізаваць іх працу. Але чым можа пагражаць падобная арганізацыя працы дактароў? У апошнім выпуску YouTube-шоу «Ток» пра гэта паразважалі журналісткі Вольга Лойка і Наста Роуда. Абсолютно, да, вот это очень замечательная его была цитата о том, что работать надо сколько надо, да, кому надо, как надо, у нас же есть там трудовое законодательство, 40-часовая рабочая неделя, вот эта вся ерунда. Иногда не до законов. Вот, не распространяется, да. При том, что сам перед гэтым аккуратно тым тыдні, калі выказваўся, да. Полова тыдня гуляў хоккей. Ну, типа, сур'ёзна? Гэта не праца, калі што. Это другое. Вот, да, медикам досталось. Проблем ваших я не вижу, проблемы ваши я игнорирую. Я считаю, что все сделано, поэтому мы дальше идем по пути закрепощения. И если вас что-то не устраивает,
Собственно, ничего, да, вы даже уйти не можете, потому что мы платный прием в меды убрали полностью. І гэта абсалютна жахлівыя лічбы, таму што, напрыклад, сёлета ў 26-м годзе плануецца прыняць 1330 новых абітурыентаў ва універсітэты, так, на лечебныя медыцынскія факультэты. І з іх толькі 30 чалавек будучых фармацэўтаў, так, не дактароў, могуць платна атрымаць адукацыю. Палова, амаль палова, там прыкладна мэтавы набор, рэшта толькі бясплатнае дзяржаўнае навучанне і пасля 5 год адпрацоўкі. Так? Куды паслалі, туды і едзеш. Рабская праца, калі казаць адкрыта. Фактически на 12 лет твое будущее совершенно четко определено, все твои амбиции четко отбиты вот этим 12-летним сроком. Знаешь, это как в солдаты отдавали, да, там, на четверть века. Ну, что, чтобы 2 раза не вставать. Ну, я не знаю, как можно сейчас убедить там амбициозного 17-летнего парня или девушку, что вот почему им стоит идти в мед, да, чтобы работать сколько надо. Там, где мы сейчас определим, да, допустим, там это будет вот поликлиника в каких-нибудь Рассонах, да, и все. А у тебя, может, амбиции. Ты, может, видишь себя там рядом с РУМО, и не через 12 лет, а прям уже на какой-нибудь практике, и ты мечтаешь о каких-нибудь других, скажем так, отраслях медицины. Нет, ты ни о чем мечтать не будешь, у тебя будет целевое распределение, и ты будешь идти ровно по тому треку, который мы для тебя обозначили. То есть фактически через 12 лет ты сможешь как-то там передумать, поменять квалификацию и так далее. Ну, на самом деле это совершенно ужасно, но, знаешь, меня очень впечатлило, медики в Польше – это очень популярная тема и триггерная тема в Беларуси, постоянно ее обсуждают. Да, вот Лукашенко на том же, это не совещание было, это открытие было поликлиники в Иручи, он там замечательно сказал, что там много чего замечательно, да. Мне вот понравилось, что, допустим, в этой поликлинике, которая очень классная, и специалисты там классные, надо как-то подумать, чтобы там могли и люди из отдаленных районов Беларуси, значит, посетить. Поликлиника – это оказание медицинской помощи по месту жительства. Очень странно, если в Уручскую поликлинику поедет человек из Хойников. Ну, просто вот надо что-то придумать, но это говорит о том, что мы как минимум не планируем строить такую поликлинику в Хойниках. Об этом речи не идет. Он говорит, придумайте как-то, чтобы и остальные белорусы тоже могли здесь. Ну, это поликлиника, это не республиканский научно-практический центр, да? Это в Боровлянах могут со всей страны, да? Или у РУМО со всей страны. Ну, же не готовы признавать, что рук у нас не хапает, что рук не хапает, да. Что станов не хапает. И вот обсуждение зарплат в Польше, да? Подкаст вышел, он в Инстаграме и на нескольких площадках был, нашего белорусского доктора, который работает на СОРе в Слупске. И на вопрос, какая у вас зарплата, доктор только подтвердил диплом, до этого работал еще без подтверждения диплома. На СОРе это тяжелая работа, это приемный покой, это высокая ответственность, очень большая нагрузка, сложная диагностика, большая ответственность по анализам, ну, по всему, да, и плюс бюрократические сложности, тебе надо человека принять, диагностировать, стабилизировать и передать на другие отделения. Это долго, сложно, он активно об этом рассказывает в своем Инстаграме. Да, Александр Трофимов, прекрасный Инстаграм, у него отлично все, да, и на вопрос ведущего, очень прямой и честный, ваша зарплата, он называет сумму 7000 евро. И знаешь, меня очень впечатлили комментарии, как бы белорусов, этого не может быть, мы в это не верим. Знаешь, у меня возникла идея, что это такой синдром Станиславского, да, не верю. Вот он на этих неделях был в 2 случаях по поводу полета американцев к Луне, да? Нет, мы не верим, вообще ерунда какая-то, быть такого не может, да? И по поводу зарплаты польских медиков. Нет, такого не может быть. Ну, просто так не бывает. Послушайте, и все, кто пытался объяснить, что, ну, во-первых, это сложная работа, это достаточно отдаленный регион, где были проблемы с поиском медперсонала для вот таких ответственных сложных работ. Поэтому, собственно, там работают люди с неподтвержденным дипломом, поэтому там высокие зарплаты, потому что надо закрывать эти вакансии, да? А в Польше не додумались до того, что можно просто рабским трудом кого-то туда направить, да? Так не принято. Поэтому там деньгами, так сказать, заманивают.
да, и были комментарии, что есть врачи, получающие в Польше заметно больше, да, но белорусские комментарии, наверное, 70% их было, не верим. Просто не может этого быть. Можно да? сейчас сказать, как белорусская гинеколог рассказывала про десятки тысяч евро заробленных. Там вообще страшные суммы. Но здесь вот врач, совершенно конкретная история. Мне еще понравились комментарии. В Беларуси врачи тоже хорошо зарабатывают. Ребят, ну давайте вы найдете не на 7 тысяч евро, а, к примеру, на 3, и пусть это будет просто врач, не главврач, да, не заведующий РНПЦ и депутат при этом, да. Пусть это будет обычный, простой врач, хороший, нормальный. Ну, тоже хорошо. Ну, конечно, хорошо, но мало. А если бы было хорошо, не было бы 3000 вакансий врачей, которые сейчас висят в банке вакансий в республиканском, да, это не считая еще среднего медицинского персонала. И Лукашенко фактически мог бы сказать, что там мы слышим, мы увеличиваем набор, мы будем там увеличивать привлекательность, или мы будем там заманивать северокорейских врачей, да, или еще каких-то, да. Мы видим проблему, мы будем ее решать. Он что говорит? У нас этой проблемы нет, вы просто мало работаете и много ноете, да. Поэтому я предлагаю вас заткнуть и заставить работать больше. І гэта гучыць фактычна як зараз кепска, але будзе яшчэ горш. І вось гэтае спыненне, зноў жа, магчымасцяў для маладых людзей мець будучыню, самастойна выбіраць, якая гэта будзе будучыня, ну, гэта толькі паглыбіць гэты крызіс, які ёсць ужо сёння. І, канешне, маладыя людзі будуць задумацца пра тое, каб паехаць у замежжа і атрымліваць адукацыю доктара там ад пачатку. Безусловно, кто-то на Западе, кто-то в России, где тоже можно, в общем-то, получать медицинское образование платно и без обязательств перед государством. Журналісткі Вольга Лойка і Наста Роуда пракаментавалі крытыку Лукашэнкі ў бок беларускіх медыкаў. А цяпер пра тое, што будзе далей у праграме Еўразум. Як беларускія прадпрыемствы зарабляюць на вязнях? А простые люди системе особенно не нужны, поэтому те, кто попадает в колонии, их могут использовать как угодно, никуда ты не пожалуешься. Сустрэнемся пасля навінаў шоу-бізу. Еврорадио.fm Шоу-біз. Навіны шоу-біза на Еўрарадыё. Спявачка Брытні Спірс паступіла ў рэабілітацыйны цэнтр пасля арышту за кіраванне ў нецвярозым стане, які адбыўся на пачатку мінулага месяца. Пра гэта паведамляе Deadline. Спявачка добраахвотна звярнулася на палячэнне. Раней яе прадстаўнік назваў інцыдэнт прыкрай і недапушчальнай сітуацыяй і дадаў, што Спірс мае намер зрабіць правільныя крокі і выконваць закон. У заяве таксама адзначалася, што блізкія спявачкі распрацуюць план падтрымкі яе дабрабыту, а сыны правядуць з ёю час. Наступнае судовае пасяджэнне па справе Спірс прызначана на 4 траўня. Нагадаем, што ў лютым гэтага года спявачка прадала правы на ўвесь свой музычны каталог кампаніі Primary Wave. Здзелка ўключала такія хіты, як Baby One More Time, Oops, I Did It Again, Toxic ды іншыя. Канадскі выканаўца Джастин Бібер даў свой найбуйнейшы канцэрт за апошнія гады, выступіўшы хэдлайнерам на фестывалі Коачела. Як адзначае The Hollywood Reporter, шоу атрымалася максімальна мінімалістычным. Амаль увесь сет Бібер правёў на сцэне адзін, без падтанцоўкі, змен касцюмаў і складаных дэкарацый. Іншыя ўдзельнікі з'яўляліся рэдка. Гітарысты выходзілі на некалькі песен, а таксама далучаліся спецыяльныя госці. Але што было нетыповым, на сярэдзіне канцэрта шоу ператварылася ў нешта накшталт караоке-вечарыны. Бібер уключаў на ноутбуку свае старыя хіты з Ютуба і падпяваў ім. Часам ён выбіраў песні, а часам па просьбах фанатаў. Гэта было яго найбуйнейшае жывое выступленне за 4 гады. Раней Бібер адмяніў тур Justice праз праблемы са здароўем. У 2022 годзе у спевака паралізавала правую частку твару з-за сіндрома Рамзея-Ханта. І наступная навіна з Коачелы. Спявачка Сабрына Карпентер апынулася ў цэнтры абмеркаванняў пасля свайго выступу на фестывалі. Яна памылкова прыняла традыцыйны арабскі радасны вокліч за йодль і назвала яго дзіўным.
Інцыдэнт адбыўся падчас яе выступу. У паўзе паміж песнямі спявачка пачула крык з залы і спытала са сцэны, ці не з'яўляецца гэта ёдлем, дадаўшы, што гэта ёй не вельмі падабаецца. Калі гледачы патлумачылі, што гэта традыцыйны арабскі святочны вокліч, які выражае радасць і падтрымку, рэакцыя артысткі выклікала спрэчкі. Адзін з фанатаў адзначыў, што гэта частка культуры, аднак Карпентер у той момант адрэагавала з недаўменнем і назвала тое, што адбываецца, дзіўным. Пазней яна папрасіла прабачэння ў соцсетцы X, напісаўшы, што яе рэакцыя была выклікана непаразуменнем і нечаканасцю сітуацыі. Карпентер таксама дадала, што цяпер ведае, што азначае гэты вокліч, ён, дарэчы, называецца «Загар Хоута», і падкрэсліла, што вітае любыя формы падтрымкі і захапленні з боку публікі. Гэта былі навіны шоу-біза, заставайцеся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Хваля без цэнзуры. Беларускіх вязняў эксплуатуюць на заводах. Да ініцыятывы «Белпол» патрапіў дакумент, у якім гаворыцца, што прадпрыемства са структуры «Белаз Холдинг» патрабуе ад калоніі нумар 2 ў Бабруйску тэрмінова павялічыць аб'ёмы вытворчасці і ліквідаваць адставанне па пастаўках. Гэта азначае адно: людзей у беларускіх калоніях, уключаючы палізняволеных, фактычна выкарыстоўваюць як танную бяспраўную працоўную сілу для выканання планавых задач прадпрыемстваў. Больш падрабязна пра сітуацыю ў эфіры Еўрарадыё расказаў прадстаўнік Белпола, былы следчы Владзімир Жыгар. З ім пагутарыў Зміцер Лукашук. Пэўныя прадпрыемствы структуры «Белаз Холдинг» выкарыстоўваюць працу зняволеных, а адпаведна і палітычных зняволеных, бо яны нема там адмысловай там спецыяльнай зоны для палітычных, усе перамешаныя, усе ходзяць на промку і ўсе працуюць на фактычна альбо не на кішэню дзіна, калі, то на прадпрыемствы. Больш падрабязна про эту ситуацию. Ну, в принципе, это же достаточно распространенное явление для Беларуси, когда используется фактически рабский труд, люди не могут отказаться, люди выполняют различную такую достаточно тяжелую работу, которая никак им фактически не оплачивается, но при этом она достаточно важна для таких крупных предприятий. И этот документ, который мы получили, если его посмотреть, он достаточно свежий, он просто показывает о том, что вот это очередное доказательство того, как система использует труд заключенных в своих интересах. И это тоже необходимо всем учитывать, в принципе. Але мяне больш за ўсё уразіла ў дадзеным дакументе той факт, што как бы прадпрыемства, ну у дадзеным выпадку холдинг звяртаецца да кіраўніцтва калоніі, адміністрацыі калоніі і типа там вы там сваіх-то там рабоў бізунамі паганяйце, каб яны лепш працавалі. Да, ну, я утрырую, конечно, але яно так выглядае. Ну, если на человеческий язык вот переводя, то есть даже не то, что на человеческий, а на реальный язык, то так оно и есть, что эти люди будут работать больше. Например, за какой-то брак будут больше наказывать. Никто не будет там считаться, условно, там 8 часов они отработали, 10 часов. Есть план, этот план необходимо выполнять. И достаточно такие сжатые сроки. Поэтому, да, это создаст ли, условно, это письмо больше проблем, больше сложностей для заключенных, которые задействованы в выполнении этого заказа? Да, безусловно. Но только самой системе на это, ну, естественно, наплевать. Есть план, есть заказ, его нужно выполнять, а там какой ценой, это мало кого волнует. У дадзеным выпадку, калі мы кажам про магчымыя наступствы, ну, безумоўна, вот як тут піша один з наших, ну, нібыта гледачоў, очередной боец с ветряными мельницами. Спытайте этого борцуна, до чаго прывялі ўсе яго дзеянні, хто быў арыштаваны. Я адкажу сам, ніхто. Ну, безумоўна, самі сябе удзельнікі вось гэтых схемаў арыштоўваць не будуць. Але калі мы кажам про наступствы, якіх вот увогуле можна чакаць, у тым сэнсе, што ну ці могуць за вось такое выкарыстанне такой працоўнай сілы ці таких магчымасцяў прадпрыемства, ну, да прыкладу, быць унесенное у санкцыйны спіс. Ну, Белаз уже там находится. Здесь, наверное, акцент на другое ставится. Здесь это просто показать
всем, и в том числе мы эту информацию передавали правозащитникам, о том, что из себя реально представляет Беларусь. Потому что сейчас очень многие вещи некоторыми деятелями, в общем, выводятся за скобки. Там условно говорят, например, репрессий нет, или репрессий стало меньше. Это я понимаю, почему они так говорят. На каких-то крупных площадках, во время каких-то мероприятий, у тебя не так много времени, чтобы высказать свою позицию, ты выбегаешь и кричишь: репрессий стало меньше. Западные дипломаты, политики, эксперты, они не будут заниматься уточнением. А вы правду говорите? То есть докажите, что этого стало меньше. Докажите, что, например, тех или иных... По поводу доказательств там вообще проблема у тех, кто лоббирует интересы режима. Я понимаю, почему они так выходят и говорят, потому что они все это, основную часть, они оставляют за скобками. И такой труд на благо предприятия, с которого кормится семья Лукашенко, на котором производятся детали для 122-миллиметровых реактивных снарядов для градов, все это должно уходить в тень. Хотя это же, по сути, это рабский труд. Знаем ли мы такие прецеденты в мире, чтобы так все происходило? То есть, если по желанию, например, человеку условно в Америке, скучно, делать нечего, и он предлагает какую-то работу выполнять, окей. А здесь это абсолютно принудительно, просто какой-то минимальной, какие-то копейки, гроши дают человеку. Причем с него такими документами требуют еще и больше, и работать сверх норм. В прынцыпе, гэтая сістэма выбудаваная даўно. Іншая справа, што зараз, я так разумею, просто больш шырака ім гэтай сістэмай пачынаюць карыстацца і прадпрыемствы, якія да гэтага часу імі не карысталіся, то есть той ж самы Беласт, ці не? А што змянілася? Смотрите, на всех этих предприятиях мы тоже публиковали за последние 2 месяца документы о том, что на МАЗе не хватает работников, да, на других предприятиях не хватает неквалифицированных кадров, не инженеров, не знаю, или еще кого-то. Не хватает просто рабочих рук. И лучше на том же самом предприятии человека поставить на какой-то, условно, за какой-то станок, чем он будет заниматься такой низкооплачиваемой работой, которую действительно можно скинуть на колонию, где человек не получит, по сути, ничего, то есть и при этом план выполняется. Как, условно, рабочему сказать, что ты за день получишь несколько копеек за тот труд, который ты будешь, который ты выполняешь, ту работу, которую ты выполняешь. Разве такой даже разнорабочий на каком-то заводе, он согласится это делать? Нет, конечно, он скажет нет. Он может банально уволиться, и у тебя станет еще на 1 единицу меньше. Поэтому на заводах людей загружают, в общем-то, той работой, которая, как-то хотя бы оплачивается, а такую работу, которая, в общем-то, и не требует какой-то квалификации, которая очень мало оплачивается, сбрасывают в колонии, где сидит огромное количество белорусов. И эта колония, это только то, что это просто один факт. Но таких же фактов огромное количество. Мы же рассказывали, что в тех же самых при создании прицелов к бронетанковой технике русских задействуют в том числе колонии, другие колонии. Поэтому это распространенное явление для Беларуси. Гэта праграма Еўразум і размова з Дмітра Лукашука з Уладзімірам Жыгарам. Гаворка ідзе пра тое, як дзяржава выкарыстоўвае працу беларускіх вязняў і палітвязняў на прадпрыемствах. Я слухаючы вас, прыгадаў ініцыятыву, якую агучыў адной са сваіх праграм прапагандыст ТУР, які пачаў разважаць пра латэнтных тунеядцаў, якія ходзяць на працу нібыта, але нічога не робяць, паперкі нейкія перакладаюць, штаны прасіжваюць і гэтак далей. І кажа, трэба іх узяць і адправіць на заводы, на фермы, каб яны працавалі. Я слухаючы вас, думаю, а што как-то не дакручвае тэму ТУР до конца. Я предлагаю всех посадить, бо на заводах таким доведется ж поўны заробак платить, а тут яны яшчэ і могуць за копейки отпрацоўваць рабский свой труд. Идея, конечно, хорошая, да, и система продаё реализует очень так своеобразно, потому что эти люди, если кого-то поймали на какой-то условно коррупции, их садят в тюрьму, но через некоторое время их содержимое колоний потом отпускают, и они занимают различного рода должности. Системе нужны эти люди, потому что они выполняют определенную функцию во всей этой системе. А простые люди системе особенно не нужны, поэтому
поэтому те, кто попадает в колонии, опять-таки, их можно использовать как угодно, никуда ты не пожалуешься, никто не будет смотреть за принципом законности, ты будешь выполнять, и сделать ты ничего не можешь. Ну что ж, вельмі цікавае гэтае расследаванне, ну, ці гэтая інфармацыя, якую здабыў Белпол, яна не тое, што стала ўжо зусім такой новай і нечаканай, яна просто больш дае разуменне, як дзейнічае і што сябе ўяўляе вось гэты рэжым, які карыстаецца усімі магчымасцямі, каб зарабіць і каб адначасова яшчэ і рэпрэсаваць беларускае грамадства. Я хацеў бы яшчэ звярнуцца да расследаванне, якое было напрыканцы сакавіка вами апублікаванае. Мы тады не сустрэліся з розных нагодаў про тое, што зараз чемоданамі, кілаграмамі грошы выміраюцца у рэжыма і отвозяцца, а не там сколько там тысяч, сколько кілаграмаў баксаў прывёз. Шо гэта? Или тон, да. Што гэта, адкуль, пра што канкрэтны выпадак адзінкавы, ці это штосьці масавае, і чаму так сталася? Ну, в принципе, эта схема, она своего рода дублирует ту же самую схему по поводу российских алмазов. То есть там тоже алмазы мешками, и наличные потом в обратную сторону мешками, и что в первой схеме, и что во второй всем этим транспортировкой занимается РУП-спецсвязь. И почему это происходит? Потому что на то время были достаточно большие сложности именно из-за санкционных ограничений. И здесь мы показали, особенно там в конце, в общем-то, это достаточно прямо на это указали, именно показали документы, где, в принципе, куда идет отчет о всех этих перемещениях денег, оружия и прочее. То есть это идет прямо в администрацию Лукашенко. То есть это не что-то происходит там вопреки его желанию, там, или там он про это не знает, а это какая-то на местах там инициативные люди. Нет, это все, в принципе, является такой вот единой схемой, которая немного видоизменяется в зависимости от того, о чем идет речь, то есть бриллианты, там, оружие. Но в целом вот направление такое. І я так разумею, што асноўная прычына, што вось у тым ліку не толькі што вот прыхаваць гэтыя грошы, але і што вот такім чынам пачынаюць лагістыку прапрацоўваць, гэта ўсё ж таки санкцыі, которые не працуюць. Да, это санкции, которые не работают. Это те самые санкции, которых уже сколько всего сказано. Но сейчас, я думаю, может, мы еще попозже про это поговорим, конечно, более подробно, но сейчас, конечно, для самой системы будет это намного проще делать, потому что те ограничения, которые сняты, они, конечно, по некоторым направлениям, особенно Белинвестбанк, это облегчит работу для системы и для обхода и других санкций. Не только если мы говорим про Беларусь, но мы говорим про какие-то российские предприятия и компании. У эфіры Еўрарадыё быў прадстаўнік ініцыятывы Белпол Владзімір Жыгар. Ён расказаў, як беларускіх вязняў эксплуатуюць на заводах. Гэта была праграма Еўразум, штодзённы інфармацыйны падкаст Еўрарадыё. Кожны дзень мы распавядаем пра самыя галоўныя навіны Беларусі і свету. А сённяшні выпуск скончаны. Беражыце сябе. Пачуемся. Еўразум. Вынікі дня без цэнзуры.